Беларускія кнігавыдаўцы сталі людзьмі свабоды 24-го году. Беларуская служба радыё «Свабода» штогод прысуджае гэтую сімвалічную ўзнагароду тым людзям, якія пашыраюць межы свабоды для сябе, Беларусі і свету. Пра кнігавыдавецкую справу мы пагутарым у сённяшняй праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І з намі на сувязі галоўная рэдактарка выдавецтва «Фляумбаум», таксама перакладчыца і пісьменніца Алена Козлова. Алена, добрый дзень і дзякуй вялікі, што вы знайшлі час з намі пагутарыць і віншую з узнагародай. Дзякуй вялікі, Алексей. Гэта была вельмі прыемная нечаканка. Адразу на пачатку я хацеў бы спытацца ў вас, на вашу думку, якія кнігі, якія сёлета выйшлі ў вашым выдавецтве, самыя важныя і чаму? Ну, канешне, першая кніга, якую я хочу згадаць, гэта кніга «Залатое» Наталкі Кучмель. Гэта кніга выбранай паэзіі, паэткі, якая, як яна мне сказала, яна ўжо нічога не напіша. Мы былі з ёй у кантакце недзе 1,5 гады. Я чакала, што, можа быць, яна зменіць сваё меркаванне, але так яна прыйшла да таго, што вось больш яна ўжо нічога не гатовая сказаць. І мы сабралі усе вершы, якія было магчыма сабраць на гэты момант. Гэта, для мяне гэта такая паэзія, дзе вы не знойдзеце нічога, нейкай рэакцыі на актуальныя падзеі, напрыклад. Але вы знойдзеце ў гэтай кнізе вечнасць. Яна піша так, як пісалі старыя майстры, я так пра гэта кажу. І самы вядомы верш Наталкі Кучмель з яе першай кнігі называўся, дакладней не называўся, там быў такі радок «Залатое на сінім». І я лічу, што так павінна была называцца яе першая кніга, таму што яе паэзія поўная колераў, тэкстур і, напрыклад, вечаровага горада. І гэта такая... Гэтых тэксты вы вельмі можаце адчуваць, калі іх чытаеце. Але з гэтай назвай, скажем так, мы ўжо спазніліся на 20 гадоў. Першая кніга выйшла амаль 20 гадоў таму. І таму гэтая кніга будзе называцца «Залатое». Яна называецца «Залатое», і «Залатое на сінім» зашыфраваная ў дызайне гэтай кнігі. Калі вы ўбачыце, вы зразумееце гэта. І пры яе вырабе мы выкарыстоўвалі залатую фальгу. Яна вельмі прыгожая. І гэта каштавала нам вельмі дорага, але мы прадаем гэтую кнігу па вельмі дэмакратычных коштах, тому што я лічу, што усе павінны мець магчымасць мець гэты скарб у сябе дома. Абавязкова звярніце ўвагу на гэтую кнігу. Алена, мы яшчэ пагутарым пра іншыя кнігі, але вот адразу хацеў спытацца, як наладжаная сістэма распаўсюду вашых кнігаў. І ў гэтым выпадку там вокладка залатой фальгі. А я так разумею, вы распаўсюджваеце і электронныя, і папяровыя кнігі. Вось як быць з электроннай кнігай у такім выпадку? Не, мы толькі папяровыя кнігі распаўсюджвалі да гэтага моманту. Зараз мы паспрабавалі зрабіць першы раз электронную кнігу. Это будзе кніга Юліі Артёмавай. Паспрабуем, як гэта будзе. Дагэтуль мы не прадавалі гэтую кнігу, мы яе надрукавалі там у пэўным супрацоўніцтве з іншым выдавецтвам, і яно распаўсюджвала гэтую кніжку. А цяпер мы паспрабуем, як гэта будзе з гэтай кнігай. Астатнія кнігі друкавалі толькі папяровыя, таму што досвед іншых выдаўцоў, і беларускіх, і украінскіх калегаў, якіх я чытала, кажа пра тое, што нягледзячы на тое, усе гэтыя гутаркі пра тое, што электронная кніга патрэбная, мы хочам электронную кнігу, іх не купляюць у той ступені, якая б дазволіла выжываць беларускім выдавецтвам. Я так разумею, што калі вядуцца ўсе гэтыя гутаркі пра электронную кнігу сярод чытачоў, маецца на ўвазе, што чытач хоча атрымаць гэту кнігу бясплатна. Але калі кніга будзе бясплатнай, гэта значыць, што ні выдавецтва не зможа ніяк кампенсаваць свае выдаткі на выраб гэтай кнігі, а гэта і рэдактура, і карэктура, і праца з аўтаркай, і праца менеджераў, і праца галоўнага рэдактара, так і праца з распаўсюдам і так далей.
То бок функцыянаваць мы тады не зможам, калі мы будзем выдаваць электронныя кнігі. І гэта А пакупка электронных кніг ці ніводнае з беларускіх выдавецтваў дагэтуль не здолела наладзіць вось сістэму продажу менавіта электронных кніг, каб чалавек мог заплаціць онлайн і купіць в нейкім фармаце, загрузіць, як робіць простой же Amazon. Ну, вы, мабыць, ведаеце, што Андрей Янушкевич робіць электронную кнігарню і прадае электронныя кнігі. Але я не бачыла таго феномена, што калі выходзіць электронная кніга, людзі пачынаюць пра яе гаварыць. У меня такое ўражанне, што іх ніхто не чытае, не ўспрымае сур'ёзна. Вот выходзілі электронныя кнігі даволі вядомых аўтараў, не буду называць, але пакуль гэта электронная форма, ніхто не гаворыць пра гэтую кнігу. То бок людзі успрымаюць сур'ёзна толькі калі кніга выйшла ў папяровай форме. І тады пачынаецца нейкая дыскусія, нейкія размовы пра гэтую кнігу і сур'ёзнае стаўленне да аўтара. А для вас асабіста ёсць нейкая розніца ў тым, як чытаецца папяровая і электронная кніга? Як для чытачкі? Як для чытачкі, менавіта для чытачкі. Ну, конечно, я читаю электронные книги, зноў-таки, як большасць людзей, которые я могу атрымаць бесплатно з интернета. Мне без розніцы, на якім носьбіце я буду чытаць. Тут пытанне просто нейкай манетызацыі працы. Толькі ў гэтым. А калі электронная кніга, ну, як дапаўненне да папяровай, не замена, а менавіта як дапаўненне, нейкі дадатковы спосаб. Я адзінае, што ведаю, што часам, каб купіць правы на распаўсюд электроннай кнігі, калі гэта пераклад з нейкай замежнай мовы, трэба плаціць значна большыя грошы, чым купіць проста правы на выданне папяровай кнігі. Ці ёсць яшчэ нейкія падводныя камяні? Мы недавно паспрабавалі наноў перазаключыць дамову на пераклад з арабскай на Вальса Адаві з праваўладальнікамі. І яны запрасілі такую высокую цану за электроннае выданне, што ну, як бы гэта проста на электронную кнігу не мела сэнс, на наш погляд, купляць гэтыя правы наноў. Мы купілі зноў цалкам правы. І на папяровае выданне мы зробім дадрук той кнігі, якая ўжо выходзіла. І зараз наклад ужо скончыўся. Кніга «Жанчына на нулявым пункце» набыла папулярнасць ужо пад канец, як у наш наклад скончыўся, яе пачалі абмяркоўваць актыўна ў сеціве, але мы ўжо не мелі магчымасці прадаваць. І зараз перавыдадзім. З вашых назіранняў, што цяпер адбываецца з беларускай чытацкай аўдыторыяй? Яна расце, яна змяншаецца? Ну, цяжка сказаць, мы зараз у такім пераходным перыядзе. Мне падаецца, што ёсць вялікі патэнцыял для росту сярод аўдыторыі беларускамоўных кніг, таму што, ну, умоўна кажучы, беларусаў, калі взять там і з дыяспарамі, ну, павінна быць пад 10 мільёнаў недзе ў свеце. І што такое нават, да прыкладу, там 6 і 7 тысяч для беларускіх бестселераў, якіх мы, ну, напрыклад, у тым ліку і мы прадавалі, распаўсюдзілі. Я думаю, што увесь час сярод гэтых мільёнаў чытачоў будуць знаходзіцца новыя, у тым ліку яны падрастаюць, і ёсць моладзь, якая чытае па-беларуску і вучыць беларускую мову. Таму я думаю, што вялікі патэнцыял ёсць. Галоўнае, каб у нас, ну, в прынцыпе, ўсё наладзілася, беларусаў. А вы не падзяляеце вось гэтую думку, што новае пакаленне, у прынцыпе, ў сярэднім, я не кажу, што няма выняткаў, але ў сярэднім яно чытае менавіта кнігі, менавіта доўгі фармат, літаратуру, асабліва мастацкую літаратуру, менш, чым папярэднія. Ці гэта нейкі такі скрыўлены погляд старэйшых людзей? Я не магу сябе лічыць эксперткай у гэтым пытанні, таму што мы выдаем літаратуру для дарослых. Я проста здзіўляюся, калі я бачу, адкуль бяруцца гэтыя, я не разумею, адкуль яны бяруцца, гэтая моладзь, якая раптам гаворыць на неблагой беларускай мове, здымае тыктокі і гэтак далей. І я веру ў тое, што моладзь мае свой патэнцыял, і як бы не наракалі, сярод іх, канешне, знойдзецца наша чытацкая аўдыторыя. Сёлета беларускія кнігавыдаўцы ўпершыню прысутнічалі на віленскім кніжным кірмашы, вашае выдавецтва найперш. Наколькі такія імпрэзы важныя для беларускага кнігавыдання?
Я думаю, вельмі важна заставацца ў кантакце са сваімі суседзямі. Зараз беларусы многія апынуліся ў выгнанні, і беларускія выдавецтвы, і мы адбудоўваем сваё жыццё і сваю працу на новым месцы сярод народаў, якія збольшага з'яўляюцца нашымі суседзямі. Гэта літоўцы, гэта палякі. І я лічу гэта вельмі важным. Трэба супрацьстаяць гэтым тэндэнцыям, якія ёсць дзякуючы дзейнасці беларускай дзяржавы, якая робіць усе намаганні, каб паказаць людзям, што ўсе навокал ворагі. Мы павінны працаваць на тое, каб гэтай сувязі падтрымліваць. І таму для нас прысутнасць у прыватнасці на віленскім кніжным кірмашы, а мы працуем з Вільні, працуем у Літве, у нас літоўская дырэктарка, гэта вельмі важна. Мы хочам паказваць, што мы адкрытыя для літоўскай культуры і адкрытыя для дыялогу. Наколькі важнай падзеяй вы лічыце адкрыццё сёлета ў Варшаве кнігарні «Кнігаўка» выдавецтва Янушкевіч, але я ведаю, што там ёсць і іншыя выдавецтвы, і вашыя ў тым ліку. Андрей Янушкевич, на мой погляд, робіць вельмі важную справу, і адкрыццё кнігаўкі, канешне, я лічу буйной падзеяй, вельмі важнай. Я была ўражана жыццяздольнасцю беларускіх кнігагандляроў і выдаўцоў. Калі я пераехала ў Літву у пэўны момант, то ўжо была створаная сістэма распаўсюду кніг, куды мы, працуючы як выдавецтва, маглі аддаць на продаж свае кнігі. І не толькі беларускія кнігарні взялі іх на распаўсюд, але і, напрыклад, літоўская кнігарня знайшла месца для беларускіх кніг. Кнігарня «Эўрыка» ў Літве. Кнігарня «Кнігаўка» – гэта найбуйнейшы прадавец зараз у беларускіх кніг. І я вельмі ўдзячная Андрэю за тое, што ён робіць. Праз выданне бестселераў, праз продажы гэтых бестселераў ён напрацоўвае гэтыя шляхі, па якім пройдуць потым і іншыя аўтары, іншыя выдавецтвы і знойдуць свой шлях да беларускіх чытачоў па ўсім свеце. А наколькі важныя для кніг, для продажу кніг літаратурныя прэміі? Вось, напрыклад, Ева Вежнавец перамагла ў 21 годзе, выйграла прэмію Гідройца з кнігай «Па што ідзеш, воўча», і атрымоўваецца, пасля гэтага продажы гэтай кнігі выраслі, і ці можна лічыць, што яны выраслі дзякуючы гэтай прэміі, ці гэта не зусім звязана? У выпадку з Евай Вежнавец гэтая кніга «Па што ідзеш, воўча» зрабілася вельмі папулярнай яшчэ да атрымання прэміі Гідройца, і гэта хутчэй зрабілася такім важным этапам. Але гэта кніга настолькі добра прадавалася дзякуючы вось таму сарафаннаму радыё, калі людзі дзяліліся сваімі водгукамі, ўражаннямі ад кнігі. Вось гэта быў такі наймацнейшы рухавік продажу для гэтай кнігі. Для іншых кніг траплянне нават у лонг-ліст можа служыць бустэрам для таго, каб продажы павялічваліся. Напрыклад, вось даволі такая была заўважная сплёск, калі пачалі выкупляць кнігу Марыі Вайцішонак на прызбе ў Сілічах. Гэта вельмі добрая кніга, напісаная цудоўнай літаратурнай мовай, але яна заставалася так трошкі незаўважанай чытачамі, і калі яна трапіла ў лонг-ліст прэміі Гідройца, яе пачалі купляць лепей. І гэта таго варта. Я так разумею, яна потым і в шорт-ліст трапіла, так? І, можа так, яна потым трапіла ў шорт-ліст, сапраўды. Я тады перабіў вас у адказе на першае пытанне. Магчыма, вы хочаце яшчэ дадаць пра нейкія важныя кніжкі, якія выйшлі сёлета ў выдавецтве «Плёмбаум». Я таксама лічу вельмі важнай кнігу, якую зараз мы чакаем з друкарні, таму што так атрымалася, што большасць нашых кніг выйдзе пад канец года. Гэта кніга Насты Манцевіч і Алок Вайдменан, якая называецца «Цела», таксама архіў. Я лічу гэта рэвалюцыйнай кнігай, якая адкрывае нешта новае, расказвае пра чалавека, і гэта адначасова кніга для ўсіх.
Гэта кніга пра вопыт небінарнасці, пра шуканне свайго месца у свеце. Наста Манцевіч гэта аўтарка даволі вядомая, і у яе такі асаблівы філасафічны погляд на жыццё. Тое, як яна мысліць, гэта вельмі цікава. І я рэкамендую гэтую кнігу для чытання ў голас, калі вы хочаце, напрыклад, з сябрамі прабавіць інтэлектуальна час разам, чытаць гэтую кнігу, цела таксама архіў, і вы знойдзеце пра што пагаварыць. Яна прымушае мысліць. Там аб'яднаныя тэксты як перакладныя, вось Алак Вайдмэнан, гэта аўтарка з ЗША, і гэтыя тэксты, яны пераплятаюцца з эсэямі Насты, і калі вы пачнеце чытаць, вы зразумееце, чаму яны аб'яднаныя. Эта кніга вельмі цэльная, таму што Наста збірала яе самастойна, укладала ў адрозненні ад яе папярэдняй кнігі. Таксама мы чакаем з друкарні прыгодніцкі раман Югасі Каляды «Перамена месцаў». Гэта падкрэслена там падкрэслена выкарыстоўваюцца прыёмы жанравай літаратуры. Ён чытаецца вельмі лёгка, але пры гэтым гэта цудоўна расказаная гісторыя. Югася Каляда — гэта імя, добра вядомае з пачатку 2000-х у літаратурным коле, і яна умее расказаць гісторыю цікава. Гісторыя пра тое, як дзве жанчыны, простая Маня і вышталцоная інтэлектуалка Альбіна, якая працуе ў судзе, выпадкова мяняюцца месцамі ў цягніку Мінск-Гомель, і яны мяняюцца целамі. Гэта такі стандартны прыём, і аўтарка яго не хавае, наадварот падкрэслівае і вынесла яго нават у назву «Перамена месцаў». Але пры гэтым гэта кніжка пра Беларусь, гэта кніжка аўтэнтычнай аўтаркі, і гэта весела, цікава, і пры гэтым не... А дзень адбываецца ў сучаснай Беларусі, бо тады троху адразу нават смешыць вось выкшталтоўная інтэлектуалка, якая працуе ў судзе. Так, это кніга, месца дзеяння 2017 год. Вось. Канешне, там ёсць і крытыка рэчаіснасці, і гэта такая сацыяльная драма ў той жа час. То бок гэта кніга не тое, за што яна сябе выдае, скажем так, вось пад гэтым лёгкім жанрам хаваецца сур'ёзны мэсэдж. І я хацеў бы таксама спытацца, можа быць, вы параілі б звярнуць увагу на нешта з таго, што выдалі іншыя выдаўцы, вашыя калегі? Вы ведаеце, я не паспяваю чытаць многа то, што выдаюць калегі, але я магу абапірацца на водгук і амаль працытаваць па памяці водгук Святланы Алексеевіч, якая прачытала нядаўна кнігу Ганны Янкуты «Час пустазелля». І яна ёй вельмі спадабалась. Яна сказала, што на гэтыя тэмы міграцыі кніг з'яўляецца вельмі мала, і гэта найлепшае з таго, што яна прачытала за апошні час. Ёй вельмі спадабалася. Ну і апошняе я хацеў бы спытацца, вы ўжо трошкі сказалі, што вы чакаеце з выдавецтва, але, можа быць, ёсць нейкія далейшыя планы, якія кнігі можна чакаць ад выдавецтва Пляўмаў? Ну, я яшчэ таксама не пра ўсе цікавыя кнігі расказала. Калі можна, я літаральна ў 2 радках скажу, што у нас ужо выйшла кніга «Як я была малалеткай» літоўскай аўтаркі Віргініі Кульвінскайте. Я ўжо чытала водгук на гэту кнігу. Там чытачка казала, што з першага раздзела гэтая кніга уносіць вас у 90-е гады, у падлеткавы ўзрост, там вось все ласіны, як падлеткі дзяўчаты красяцца, як яны хочуць падабацца хлопцам, як усе закаханыя ў аднаго прыгажуна Пятраса. Гэта кніга, якая кажа пра то, які скарб часопісы, па якіх можна шыць вопратку для Барбі. Карацей, вельмі рэкамендую гэту кніжку. І таксама у нас выйдзе кніжка Гедры Казалаўскайте, гэта таксама пераклад з літоўскай паэзіі Гедры. Я чытала рукапіс, гледзячы на возера Ванзія, і я думала, што якую асалоду я атрымліваю, гледзячы на гэтае возера,
і чытаць гэтую кнігу это тое самае, што глядзець на возера. І ты глядзіш на яго як быццам бы, але ў той жа час ты ўзіраешся ў сябе і сочыш за думкамі, якія ў цябе з'яўляюцца. Вось так з чытаннем Гедры, і яна вельмі ўплывовая аўтарка, якая доўгі час працавала галоўнай рэдактаркай газеты «Паўночныя Афіны» ў Вільні, і яна фактычна сфармавала у пэўным сэнсе тое, што зараз мы можам назіраць у літоўскай літаратуры. І таму азнаёміцца з тым, што менавіта яна піша, гэта вельмі важна. А таксама мы чакаем з друкарень кнігу, па-перше, это Бела Шагал, яе ўспаміны «Запаленыя свечкі». Я была вельмі ўражаная, калі перакладчык з ідыш Ігор Крепс мне паказаў гэтую кнігу. Мы ведаем Белу Шагал толькі як музу Марка Шагала, але гэта неверагодна, наколькі яна моцная пісьменніца і апавядальніца. Яна піша у свае ўспаміны пра Віцебск. Вось гэта фактычна дзве аповесці, аб'яднаныя ў адзін, фактычна раман. І гэта вельмі здорава чытаецца. Таксама мы... і яшчэ я не сказала, што калі нам пашанцуе і атрымаецца дамовіцца з праваўладальнікамі, эта кніга будзе з ілюстрацыямі Марка Шагала, это графічныя рысункі яго. А на самым пры канцы года мы чакаем кнігу у перакладзе Марыны Шоды з польскай, гэта кнігі Якуба Вольгі Такарчук. Гэта яе самы буйны і вядомы твор у свеце. Гэта таўсты раман, па-моему, у 7 кнігах, прыгоды Якова Франка, які стварыў секту у іудаізме. Прыгоды гэтага сектанта, які уважаўся за месію у пэўны час, у часы Рэчы Паспалітай. І гэта вялікая праца выдаць і зрабіць гэтую кнігу. Таксама мы чакаем. Некаторыя кнігі мы атрымаем з друку ўжо ў наступным годзе, на жаль, але яны як бы будуць 2024 годам выдадзеныя. Дзякую вам вялікі за гутарку. Я нагадаю, што з намі на сувязі была галоўная рэдактарка выдавецтва «Плямбаум» Алена Казлова. Яна таксама пісьменніца і перакладчыца. Сёлета выдаўцы, беларускія кнігавыдаўцы сталі людзьмі свабоды. Радыё Свабода штогод прысуджае гэтую сімвалічную ўзнагароду людзям, якія пашыраюць межы свабоды для сябе, для Беларусі і свету. Гэта была праграма «Пік свабоды». З вамі быў Аляксей Знаткевіч. Заставайцеся з намі.